Добрый вечер, шановные телекледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар і таксама вітаю цябе, Сяржок. Прывітанне, Ваня. Ну што цікавага будзе сёння? Што ты Што такога цікавага? знайшоў? Ваня, ну глядзі, я люблю юбілеі, але ў мяне... Хутка ўжо будзе не, твой, у мяне не хутка, таму я люблю святкаваць юбілеі чужыя і нейкіх устаноў. Вось, а ты ж ведаеш, я як фанат Шагала, так. то вось сёлета святкавалі 30-годдзе музея Шагала. І паколькі гэта шмат нашых гледачоў не прысутнічалі і прапусцілі, так, я спадзяюся. Мажліва, маглі так, прапусціць. Магло быць, так? Таму мы, так, у нашай студыі сёння людзі, які ўсім вядомыя, і, будзем святкаваць неяк. Які ты радасны. Ну, да святкавання праз некалькі, я не ведаю, нават не хвілін, а імгненняў, так, і будзем сустракаць нашых гасцей. Гэта «Вечерний Витебск». Сябры, узгадваць гісторыю музея мы сёння будзем з Людмілай Владзімірнай Хмельніцкай, дырэктарам музея Марка Шагала ў 1998-2014 год. І дырэктар музея Марка Шагала сёння Ірына Сергеевна Воравнова. І вось можам пачынаць. Але пачнем мы, напэўна, мы ўжо абмяркоўвалі, з чаго пачынаць з сумнага. Да? Ну, нечаканы такі юбілей, але узгадаем, напэўна, 87-й год, калі імя Шагала было забаронена ў БССР, і ў той жа час у Маскве ўсё ж такі адбываецца выстава. Ну, так, сапраўды, такая гісторыя пачынаецца сумна, уже больш за 30 гадоў. Ну, напэўна, самага сумнага трэба пачаць са смерці Шагала ў 85-м годзе. І так атрымалася, што пры жыцці Шагала ў яго родным горадзе музея так і не адчынілі. І ён памёр, і з ім памерла, так бы мовіць, магчымасць атрымаць нейкія працы ад самога майстра для горада, які ён вельмі любіў. І ў 87-м годзе у Маскве у Дзяржаўным музеі выяўленчых мастацтваў імя Пушкіна адчынілася першая такая ў Савецкім Саюзе вялікая выстава Шагала. І па ўсім Савецкім Саюзе прайшоў такі, можна сказаць, акт, такі пакаяння перад майстрам, што вось не дагледзелі. Прызнанне пакаяння. Прызнанне пакаяння, так. Ну, а Беларусь сапраўды вызначылася тым, што тут пачалася такая антышагалаўская кампанія, такое шальмаванне ўсіх тых, хто аказала менавіта віцебская інтэлігенцыя пра тое, што трэба прызнаць Шагала, трэба вяртаць яго імя на радзіму, трэба ствараць у горадзе музей. І сярод гэтых людзей, якія уздымалі гэтае пытанне, нельга не ўзгадаць, канешне, Давіда Рыхоровича Сімановіча і Арказа Михайловича Падліпскага і Міхала Степановича Рэўкіна, які ўжо, які Сіманович пайшоў, на жаль, з жыцця. Аркадь Шульман тут таксама падключаўся да гэтай барацьбы. І гэта была проста такая грамадскасць, інтэлігенцыя, якая перыядычна, не гледзячы на тыя цяжкасці, якія сустракаліся ім на шляху, яны ўздымалі пытанні перад савецкімі ўладамі, перад партыйнымі ўладамі, перад гарадскімі ўладамі пра тое, што музей трэба адчыняць. А вось тое ўсё ж такі, што была такая забарона, гэта своеасаблівасць таго часу і так адносіліся да ўсіх, ці гэта ён неяк заваяваў сабе такую славу, я не ведаю, так прыцягнуў да сябе? Славу ён сабе заваяваў, вядома, якую мы зараз карыстаемся актыўна па ўсім свеце, сусветна вядомы мастак, але з боку гледжання савецкіх і партыйных уладаў у яго было некалькі заганаў. Па-першае, ён быў яўрэй. Гэта першы і галоўны, напэўна. Гэта ў краіне, у якой быў прыхаваны антысемітызм. Фактычна яго не было, але гэта была праблема. Па-другое, ён быў эмігрант. Не трэба забывацца на тое, што у 20-м годзе ён пакінуў Віцебск, а ў 22-м ён пакінуў увогуле Савецкую Расію, ўжо больш толькі як
У 73 годзе ён прыехаў у Маскву, Ленінград, але жыў ён увесь час ужо ў Францыі, па ўсім свеце ездзіў са сваімі выстаўкамі. Ну і вядома, як было такога эмігранта, і па-трэцяе, ён быў не аматар сацыялістычнага рэалізму. А ўсе, хто ў нас маляваў у іншым стылі, у іншых плынях мастацкіх, яны былі персонамі нон-грата. Ну, як такога чалавека можна было залічыць да беларускіх, ці рускіх, ці яўрэйскіх мастакоў з Савецкага Саюза. Таму ва ўсіх савецкіх энцыклапедыях нават да канца 80-х гадоў было напісана проста Марк Шагал, французскі мастак. І гэта здымала ўсе праблемы. Ну і все просто. Ну і мы зараз, я так думаю, будзем набліжацца непасрэдна ўжо да дома музея. Як знайшлі дом, наколькі я ведаю, там таксама былі своеасаблівыя праблемы, як яго знайсці, што гэта дакладна той самы дом. Ну, сапраўды, на першых парах гэта праблема існавала, таму што існавала вуліца Дзяржынскага у Віцебску, якая зараз называецца Пакроўскай. Там захавалася некалькі старых дамоў, як гэта існуе і зараз. І, так бы мовіць, спачатку па легендзе было вядома, што адзін з іх належаў сям'і Шагалаў, і Шагал там жыў са сваімі бацькамі, калі быў там хлопчыкам, падлеткам. Вось, але, па сутнасці, ніякіх больш дакладных звестак, апроч міфалагізаванай дастаткова аўтабіяграфіі Шагала «Маё жыццё». Яна такая вельмі білітарызаваная, вельмі прыгожая, але не дакументальная рэч. Так вось, апроч гэтай крыніцы, па сутнасці, нічога не было вядома, і трэба было спачатку высветліць, ці сапраўды Шагал, па-першае, нарадзіўся ў Віцебску, па-другое, жыў на гэтай вуліцы Дзяржынскага. Ну і для гэтага спатрэбіўся час, спатрэбілася праліць шмат крыві той жа грамадскасці, каб даказаць, што і сапраўды Віцебск месца нараджэння Шагала. Проста гэта дакладна высвятляецца на падставе дакументаў, архіўных дакументаў, якія ў той час яшчэ не былі вядомыя, зараз яны знойдзены, зараз яны шырока вядомы. І зараз нават дзіўна нам здымаць такое пытанне. Віцебск ці Лёзна? Віцебск ці Лёзна. Я ўчора вераломна спрабаваў на Вікіпедыі памяняць Лёзна на Віцебск, таму што зноў паставілі Лёзна. Ну, пакуль там атрымалася, я не ведаю там. Але зараз нас паглядзяць у Лёзна, паглядзяць і зробяць ўсё наадварот. Я падазраю, што нехта з Лёзна рэгулярна так все выпраўляе. Мне падаецца, што так. Але больш не блыталі, толькі паміж Віцебскам і Лёзнай ёсць вось гэтая барацьба, так? Ну да, пра Ніцу не казалі. Пра Ніцу ўсё ж такі, не было. Добра. Ну, мы яшчэ, я нагадаю вам, што Людмила Владимировна прынесла фотаздымкі, яны у нас у электронным выглядзе. Калі што, вы нагадваеце. Добра. Ну, мы можам пачаць з першага здымка, які якраз прадстаўляе нам насельнікаў таго дома, у якім зараз адчынены музей Марка Шагала. Гэта сям'я Мейціных. Вось тут мы бачым іх у цэнтры фотаздымка. Ну, злева мы скажам, што гэта Давід Сіманович. Злева гэта Давід Сіманович, а на пярэднім плане гэта ўвогуле японскія кінематаграфісты, якія ў 89-м годзе здымаюць фільм пра Шагала. Прыйшлі ў гэты дом. Японцы тады ўжо ведалі, што гэта дом Шагала. У нас яшчэ сумняваліся. І іх прымаюць гаспадары гэтага дома. Гэта звычайныя людзі, якія прыйшлі. Зіновій Мейцін, удзельнік Вялікай Адчыннай вайны, які прыйшоў пасля вайны ў разбураны Віцебск, там не было жылога фонду, і ён падаў заяву на рамонт гэтага дома, яму дазволілі. І вось гэта сям'я Мейціных жыла, і гэта, дарэчы, пры стварэнні музея з'явілася адной з праблем. Таму што трэба было спачатку... Ну, конечно, там ж людзі жывуць. Да, спачатку трэба было адсяліць гэтых людзей, даць ім добрыя ўмовы жыцця, а потым ужо думаць пра тое, як стварыць музей. А яны самі не ведалі, дзе жылі, у якім доме? Яны ведалі, яны верылі.
я б так сказала. І, тому що, як заўсёды існує яка-небудзь на вуліцы, на кожнай існуе свая легенда, там жыў той, тут жыў той, і яны ведалі, што тут жыў мастак Марк Шагал, і ў адрозненні, там, скажем, спецыялістаў, ад музейчыкаў, яны ў гэтым не сумняваліся. Таму што да іх яшчэ там з 70-х гадоў саматужна прыходзілі гэтыя турысты, інтурысты, якія таксама нейкімі шляхамі там даязджалі да Савецкага Саюза, да Віцебска, прыходзілі на Пакроўскую вуліцу і казалі, тут жыў мастак Марк Шагал, імейце на ўвазе, ну, канечне, тут, заходзьце, мы вас пачастуем. Мы вас пачастуем там рыбай, фішы, там яшчэ нейкімі яўрэйскімі стравамі. Хаця гэта былі першыя экскурсаводы. Першыя экскурсаводы. У іх нават была кніга для запісу гэтых наведвальнікаў. Ну, там такая, ведаеце, ганаровыя наведвальнікі, там нешта там пішуць. І вось я Ірына толькі захоўваецца шкадую, што У яна... фондах. Ну, вось так. Супер. Ну, але ж там, ну, ўсё роўна прайшоў час іх высяляць. Ну, не адразу. Не адразу, таму што пасля 87-го года, з якога мы з вами пачалі, быў яшчэ той самы 91-й год, які, калі было прынята рашэнне аб стварэнні нарэшце музея Марка Шагала, лёд быў прабіты, гэта асфальт быў прабіты, з'явілася неабходнасць, але да яшчэ прыняцця рашэння 23 верасня 91-го года прайшлі першыя шагалаўскія дні, які арганізаваў... Не чытанні. Ну, дні. А дні яны ўключалі выставу і яны ўключалі чытанні. У той час яшчэ быў Савецкі Саюз, і таму першыя шагалаўскія чытанні былі ўсе саюзнымі. Яны былі толькі адзіны раз, таму што ўжо наступны раз гэта ўжо былі міжнародныя. Саюза ўжо. Саюза не было, да. Вось, і тут варта прыгадаць, вось у нас ёсць фотаздымак афішы таго часу, яна такая вельмі прыгожая, упершыню, можа быць, з'явілася на вуліцы горада рэпрадукцыя працы Шагала, такая маляўнічая, якая была, гэтая афіша была развешана на вуліцы горада. І тады адбылася такая, ну, просто надзвычайная з'ява, арганізавана першая выстава прац арыгіналаў Шагала. Вось на гэтай здымку вы бачыце адкрыццё гэтай выставы. Барадулін, Быкаў, ганаровыя госці. У цэнтры вы бачыце дырэктара. Ну, гэта была карцінная галерэя гарадскога цэнтра культуры, і загадчыца гэтай карціннай галерэі Любоў Мікалаевна Базан, якая занялася арганізацыяй гэтай выставы, ну, разам з адміністрацыяй гарадскога цэнтра культуры, таму што гэта была проста, ну, фантастычная з'ява, як, скажам, не музейнай установе, гэта ГЦК, гэта іншы профіль, да? Але, скажам, там прыватныя калекцыянеры, тая ж Ліля Брік, Васіль Катанян, яе муж, там, скажем, Дзяржаўны музей выяўленчых мастацтваў імя Пушкіна, Псков, Ірына Эренбург, дачка знакамітага пісьменніка. Яны, нашчадкі Абрама і Фроса, яны далі з прыватных калекцый вось гэтыя жывапісныя працы, жывапісныя і графічныя, якія былі прадстаўлены на гэтай выставе. Гэта быў проста, я думаю, для многіх жыхароў нашага горада, віцеблян, проста культурны шок, калі яны пабачылі. Мне вось цікава проста ў той час, ну, зараз, ну, калі тут неяк сустрэць нейкіх мінакоў, я вельмі сумняюся, што яны нейкія там вехі з біяграфіі распавядуць Шагала, да? Але на той момант, наколькі ў Віцебску ўвогуле пра яго ведалі, ну, акрамя вось тых апантаных нашых людзей, Аркадзь Львовіч, там, да, Давід Трыгоровіч, вось, наколькі ён быў увогуле вядомы на той час у Віцебску? Да і ўвогуле невядома. Мы сёння нават падымалі са свайго архіва відэазапісы, калі Віктор Шандыровіч прыязджаў у Віцебск, у Людмілы Владимировны браў інтэрв'ю і разам з тым браў інтэрв'ю у мінакоў Віцебска, запытваў на вуліцы у прахожых, ці ведаеце вы, хто такі Марк Шагал? І ніхто не адказаў. І, дарэчы, гэта ўжо быў час, пачатак 2000-х. Уже яшчэ на пачатку 2000-х не ведалі, а што ўжо казаць пра 91-й. Да.
А як вы думаеце, вось гэтыя людзі, якіх мы пералічылі, я ведаю, што былі яшчэ, вось калі яны б не зрабілі вось тую працу тады, сёння мы ведалі гэта імя і ганарыліся б так, як раней, усё ж такі імя б Шагала, яно з'явілася потым у гісторыі Віцебска? Як? Ну, ведаеце, як кажуць гісторыкі, гісторыя не ведае такога умоўнага... Гэта зразумела, так. Да, наклону. Да. І таму казаць, як бы там развівалася сітуацыя, ну, канешне, жыццё не стаяла на месцы, сацыяльнае жыццё ў грамадстве не стаяла на месцы, і музей Шагала мусіў з'явіцца ў Віцебску, але калі гэта адбылося 30 гадоў, ці, можа быць, 10 бы гадоў таму назад, гэта таксама істотна. А можа, і сёння быў бы французскі мастак? Ну, наўрад ці. Да, не, калі ў 92-м годзе свет змяніўся, я думаю, што якраз вось у гэты момант, крыху раней ці пазней, гэтае пытанне ўсё роўна ж устала б у Віцебску. Да, зрэшты, гэта для краіны гэта камерцыйны складальнік, гэта турысты. І таму самых такіх выдатных зорак ёсць сэнс проста ўвекавечваць, да якой бы там нацыянальнасці ці мастацкага накірунку яны належалі, але калі яны нарадзіліся ў Беларусі, то гэта нагода прыехаць турысту ў Беларусь. А вы сказалі пра тое, што былі арыгіналы работ з розных калекцый, так, прыватных. Я ведаю нават да недаўняга... Можна было што аджаць? Не. Ну, гэта заўсёды можна паспрабаваць. Я пра тое, што нават да недаўняга часу ў Віцебску не было залы, дзе можна было б неяк паказваць такія сур'ёзныя працы, так? Таму што патрэбны клімат, гэтак далей. А ў тыя часы, вось, са сваімі прыватнымі калекцыямі, як яны раставаліся на нейкі час? Вось гэта фантастычная проста атрымалася сітуацыя, таму што, можа, нават і тыя музеі не думалі, што на гэтых працах можна было б зарабляць, таму што вось на сённяшні дзень, калі ты пачынаеш перамовы з вядучымі расійскімі музеямі аб тым, ці можна іх запрасіць у Віцебск, вось, у іх звычайна распісана на гады наперад, таму што гэта тыя працы, якія зарабляюць грошы для музея. Вось. Тады сапраўды былі іншыя адносіны, і я ведаю са слоў сведкаў, калі яны прыехалі да Ірыны Антонавай, дырэктара музея Пушкіна ў Маскве, і там сказалі, што мы хочам арганізаваць выставу ў Віцебску. Ён сказаў, ну, нарэшце з Віцебска. Ведаеце, не пра тое, колькі вы там зможаце заплаціць, якую ахову забяспечыць, які у вас там клімат і ўсё астатняе, нарэшце з Віцебска. Гэта было важна для ўсёй інтэлігенцыі таго часу. Ну, мы так збочылі. Працягваем па храналогіі. Збочылі з дарогі, так, я ўжо сам разгубіўся. А з домам мы высветлілі, што вось гэтую сям'ю іх проста перасялілі, скажам так. Ім далі, наколькі я памятаю, 4-пакаёвую кватэру, не? Ну, я дакладна не ведаю такіх падрабязнасцяў. Я думаю, што іх некалькі кватэр далі асобных. Ну, было некалькі рашэнняў Віцебскага гарвыканкама аб тым, каб знайсці жыллё і адсяліць. То есть гэта быў не аднаго года працэдура. Вось, у першы раз гэтае пытанне падымалася вось у тым рашэнні 91-го года аб увекавечванні імя Марка Шагала. Вось, а потым гэтае пытанне яшчэ раз некалькі разоў да 97-го падымалася. А адсялілі іх не раней 96-го. А, 96-го. І вось тады пачалася рэстаўрацыя. Тады пачалася рэстаўрацыя. Людмила Владимировна, вы ўжо там удзельнічалі. Ну, я удзельнічала там, таму што я працавала ў іншай арганізацыі, якая датычылася да рэстаўрацыі. Ну, вось тут якраз і паўстала пытанне пра тое, што ці дом гэта Шагала, ці не дом гэта Шагала. Ці, можа быць, Шагалы жылі ў суседнім доме, а гэты ўсё ж... Экскурсаводы, міфолагі проста зарабляюць грошы. Да. Вось, і гэта быў зроблены заказ віцебскай рэстаўрацыйнай майстэрні на выкананне рэстаўрацыі комплексу рэстаўрацыйных, пошукавых, архіўных, археалагічных прац і гэтых ужо выкананнем будаўнічых прац па рэстаўрацыі. І я якраз працавала тады ў рэстаўрацыі, мне даводзілася працаваць у архівах, з дакументамі архівах у Мінску, у Віцебску і высвятляць, ці сапраўды гэты дом Шагала. Высветлілася, што сапраўды
сапраўды. Сапраўды ўсё праўда, і там, ну, карацей, ўжо можна было спакойна пра гэта гаварыць. І вось тады пачалася рэстаўрацыя. І гэта быў ужо 96-й год. І А там же было ўсё інакш, там нават дзе зараз уваход з вуліцы, там же было там акно. было акно, там з двух бакоў справа і злева былі зроблены прыбудовы, таму што як у звычайнай савецкай сям'і там трэба было больш месца для жылля. І трэба было знесці гэтыя прыбудовы. І вось тут мы бачым на здымку якраз стан, калі ўжо пачалася рэстаўрацыя, і вы бачыце, што гэта ілюстрацыя фотаздымак з газет з замежнага нейкага выдання. Агенцтва Reuters вельмі цікавілася гэтай праблемай, і вось якраз у тым напаўразбураным стане, які папярэднічае кожнай рэстаўрацыі, вось тут ён і зафіксаваны. І трэба сказаць, што рэстаўрацыя была зроблена проста фантастычна у кароткія тэрміны, калі ўжо адтуль з'ехалі, вось гэта быў здымак 96-го года, а ў 97-м годзе вось травень месяц, вясна. Вось у такім стане, без даху, без унутранага начыння такога. Гэта, падкрэсліваю, травень 97-го года, а наступны здымак 6 ліпеня 97-го года. Праз 2 месяцы. Праз 2 месяцы ўжо гатовая рэстаўраваны будынак, унутры зроблены экспазіцыі, і пераразаюць чырвоную стужачку, адчыняецца дом-музей Шагала, уся Пакроўская вуліца запруджана народам. Вы бачыце, першыя падарункі прывязлі нямецкія нашы сябры з Нінбурга, вось яны тут у руках іх трымаюць. І гэта ўжо для Віцебска вялікае свята і сапраўды эпоха у жыцці музея Марка Шагала, калі створаны быў адчынены дом-музей Марка Шагала. Зараз цяжка паверыць у тое, што так плотна маглі стаяць людзі, таму што зараз кавід і так блізка адзін да аднаго не падыходзіць. А вось такі натоўп. А я там не бачу брукаванкі, якая ёсць сёння. Яна была ці гэта такі? Была, ўжо зроблена была. І брукаванку зрабілі таксама. Не, вось на тым здымку, які быў чорна-белы. Ну, добра. Вось. І з таго часу, дарэчы, мы прапусцілі тут адзін момант, калі была тая знакамітая выстава 91-го года, тады ж прыйшлі першыя усесаюзныя шагалаўскія чытанні. І з таго часу наступныя 25 год без перапынку кожны год гэтыя чытанні арганізоўваліся музеем і прыязджалі на іх знакамітыя людзі. І вось мы не можам не адзначыць тое, што ўжо на другія шагалаўскія чытанні ў 92-м годзе прыехаў доктар Мандель. Вось у нас таксама ёсць ягоны здымак, які потым перадаў удар музею. Вось гэта першая праца, якую ён ахвяраваў музею са сваёй калекцыі, а потым ён перадарыў практычна ўсё тое, што ён сабраў за ўсё сваё доўгае жыццё, графіку Шагала, кніжкі пра Шагала, што дало нам магчымасць пазней адкрыць навуковую бібліятэку. Доктар Мандель, доктар гэта не навуковае званне, гэта прафесія, ён урач, і ўсё за сваё гэта скромнае сціплае жалаванне доктара, ён урача, ён усё жыццё набываў працы Шагала, таму што гэты мастак яму вельмі падабаўся, і ён яго вельмі любіў, і ўсё жыццё збіраў ўсё, што было магчыма сабраць. І потым, дарэчы, вось у 91-м годзе выйшаў такі нумар адмысловы газеты «Віцебскі кур'ер», дзе быў на першай паласе, там палова паласы была з вялікім партрэтам Шагала, нумар цалкам быў прысвечаны Шагалу, і гэты нумар трапіў у Германію. І ён убачыў, ён трапіўся на вочы доктору Манделю, ён вельмі здзівіўся, што ў Віцебску нешта адбываецца, нейкае жыццё, і вырашыў паехаць. Няўжо і нарэшце. Ну, нарэшце. І вырашыў бачыць, прыехаць на свае вочы. І вось 92-й год, мы бачылі гэты здымак, ён быў у Віцебску, і вось таго часу пачалося супрацоўніцтва. Мне цікава, вы кажаце, сціплы заробак, але я сумнеюся, што я магу набыць Шагала, толькі ў сувенірную лаўку зайсці. Я кажу пра сціплы заробак у адносінах да чалавека захаду і кошту Шагала на захадзе.
Они забраны, не знаю, ну, конечно. А вось гэтыя прадметы, яны потым сталі пачаткам экспазіцыі ці толькі ў бібліятэку, так вы казалі, трапілі? І частка і ў экспазіцыю ўвайшло яго рэчаў, якія ён набываў і прывозіў. Вось, дарэчы, лямпа, якая стаіць у адным з пакояў дома музея. Вось ён шукаў такую лямпу, щоб яна адпавядала працы Марка Шагала, дзе лямпа адлюстроўваецца ў люстэрку. Вось, і такую лямпу ён знайшоў і перасылаў яе, здаецца, пасылка, як расказвае галоўны захавальнік наш, што прыйшла завернутая там у шмат папер, спецыяльных там матэрыялаў, каб яна не пабілася, вельмі перажываў, што каб яна ў цэласці і сахраннасці дайшла сюды у Віцебскі. Зараз яна вось займае такое месца ў экспазіцыі дома музея. Ну і тады ж, напэўна, і ўзніклі першыя думкі пра экспазіцыю. Ну, конечно, думкі пра экспазіцыю ўзніклі адразу з 91-го года, але гэта была такая віртуальная толькі прастора, дзе можна было працаваць, а потым пачалося ўсё гэта збіранне матэрыялу, і вось нельга не адзначыць вялікі ўклад у стварэнне экспазіцыі. Вось у нас такое ёсць фота з 3 асобамі. Там Віктор Дмітрович Ківісаў, які кіраваў на той час аддзелам культуры, і пад ягоным кіраўніцтвам праходзіла ўся гэтая цяжкая праца. У цэнтры мы бачым Ірыну Андрэўну Лагунову, якая ў той час часова выконвала абавязкі дырэктара музея. На яе звалілася ўся гэтая праца па стварэнню экспазіцыі у кароткія сціслыя тэрміны. І з правага боку мы бачым аўтара экспазіцыі, мастака Юрыя Семёновича Черняка, высілкамі якога гэтая экспазіцыя была зроблена. І тут адсутнічае фотаздымак Аркадзя Шульмана, які пісаў разам з Черняком сцэнарый экспазіцыі. І трэба сказаць, што дастаткова удала гэтая была справа зроблена, таму што гэта быў час, калі пра біяграфію Шагала было вядома вельмі няшмат. І ў таго ж Черняка ў распараджэнні падчас працы было толькі некалькі, скажем, там альбомаў з ілюстрацыямі Шагала, але вось яны патрапілі, аўтары экспазіцыі патрапілі ў такі дух, у той сацыяльны ўзровень, у якім жыла сям'я, што гэта была праўда, якая была ацэнена была і наведвальнікамі, і з навуковымі супрацоўнікамі музея. І па сутнасці без вялікіх зменаў, там толькі адна зала, ім прыйшлося яе перарабіць, а без зменаў у астатнім гэтай экспазіцыі існуе да гэтага часу. А я прапаную зараз паглядзець нам невялічкі сюжэцік, якраз з першай выставы 91-го года, дзе пад вершы і адкрыццё Давіда Сімановіча. Можам яшчэ і паглядзець, якія там былі працы. Я из Витебска, где сквозь тлен старый фен берет меня в плен, хоть с холодных ветров торжество над забытой могилой его. Я из Витебска, где Малевич с Унависом, с семьёю левых, Богу брат и дьяволу брат, поднимал, как знамя, квадрат. Я из Витебска, где Шагал прямо с Замковой в небо взлетал, зацепился за облака и остался тут на века. Он остался тут, хотя увели его дороги отсюда 70 лет назад. Он остался тут, хотя унес свой, по словам Анны Андреевны Ахматовой, волшебный Витебск и понес его по всему миру. Волшебный Витебск на полотнах Шагала до сих пор и долго еще видит и будет видеть
весь мир. Будь благословен мой Витебск, говорил Шагал. Будь благословен художник Марк Захарович Шагал, говорим мы сегодня, возвращая его имя и его наследие из небытия, возвращая имя и наследие из тьмы, наветов и лжи. Колесо истории вращается, и хоть очень дорога цена, городам и людям возвращаются добрые навечно имена. Ну, нам адразу трэба сказаць, што вось тыя працы майстра, што мы бачылі, гэта рэпрадукцыі. Так, у 91-м годзе, а мы ўжо падышлі да 97-га, і вось там ужо былі арыгіналы. Толькі арыгіналы. У 91-м былі і арыгіналы, і рэпрадукцыі. А ў 97-м годзе, зрэшты, нашчадкі Шагала ўпершыню прывезлі спачатку ў Мінск, а потым у Віцебск, яны прывезлі працы з сям'і. І тады сапраўды вось да пытання, куды прымаць. У арт-цэнтры Шагала не было ўмоў дзеля таго, каб прыняць, і таму, хоць і ў мастацкім музеі там асабліва таксама не было спецыяльнага абсталявання, але там былі тоўстыя сцены, якія трымалі там баланс больш-менш тэмпературны. Да, і вось у мастацкім музеі была арганізавана выстава, якую прывезлі ўнучкі Шагала. Гэта былі творы Марка Шагала міжземнаморскага перыяду. І вось у нас ёсць на здымку адкрыццё. Перад мастацкім музеем вялікая колькасць народу тады сабралася, прыехалі паслы, пасол Францыі, кіраўніцтва горада, і вось і ўнучка Шагала тут у цэнтры, Бэлы Шагал, такім васільковым уборы. І гэта была сапраўды падзея для нашага горада. І трэба сказаць, што вось тут мы бачым дзвюх унучак Шагала, яны блізняты. Слева гэта Бэла Шагал, Бэла Мэйер, у іх прозвішча Мэйер, яна, якая прыехала на адкрыццё выставы Шагала ў Віцебску, а Мэрэт Мэйер прыехала на закрыццё, на фінісаж выставы. Дзеля таго адмыслова яны так дамовіліся, што яны прыедуць у Віцебск і паглядзяць на сітуацыю з розных кропак. І потым параўнаюць свае ўражанні і выпрацуюць пазіцыю сям'і. Што рабіць сям'і з гэтым Віцебскім? Ці то дапамагаць таму, што тут адбываецца, ці гэта ўсё не варта. Таму што, ведаеце, вось калі так уявіце сабе сітуацыю, у свядомасці заходняга чалавека, нашчадкі Марка Шагала. 95-й год, памёр Марк Шагал, сусветная зорка, знакамітая зорка. Прайшло там, скажем, вось до 97-го, там колькі 12 гадоў. У іх у жыцці нічога не змянілася. Марк Шагал яшчэ толькі набіраў гэтую сваю большую папулярнасць, большую знакамітасць, а тут раптам і ён усё жыццё яшчэ пры жыцці там імкнуўся нейкія кантакты ўсталяваць з Віцебскам. Ніколі яму там гэтыя кантакты ўстанавіць не ўдавалася. Яму казалі там не трэба, дзякуй, там пакіньце гэтыя працы сабе. І тут раптам Віцебск стукаецца, грукаецца ў дзверы і кажа, там мы гатовы, мы хочам, там дапамажыце, чым можаце. Пару палосень. І вось, ведаеце, і таму яны спецыяльна прыехалі, каб паглядзець, што за сітуацыя. Яны узважылі ўсё там, яны адчаткова жахнуліся, таму што тут былі поўны беспредел у адносінах да аўтарскіх правоў, таму што вось той, скажем... Аўтарскія правы, а што гэта? Афіш, да, мы не разумелі, пра што размова. І калі афіша, вось тую, якую мы бачылі 91-го, маляўнічая такая афіша, мы лічылі, што чым больш гэтых афіш, і чым яны большага памеру, тым лепш. А тое, што за гэта трэба плаціць аўтарскія правы, узгадняць з нашчадкамі, гэтага проста разумення не было, таму што не было такой культуры. Цяпер... А дывановы камбінат яшчэ паспрабаваў падарожнічаць
падараваць Марет дыван з выявай работы Марка Шагала. Ой, Таму што, яна была хуткую ў дапамогу шоку, да. выклікалі? Абышлось. Жанчына моцная вытрымала. Вось. І таму з аднаго боку яны жахнуліся гэтай ўсёй сітуацыі, а з другога зразумелі, што тут жывы энтузіязм, і што тут жывая справа, і што гэтай справе трэба дапамагаць. І яны такі узяліся за гэтую дапамогу, яны падтрымлівалі усе гэтыя наступныя ўсе гады, і да гэтага часу падтрымліваюць музей. Палова калекцыі, гэта сучаснай калекцыі, сённяшняй калекцыі музея, гэта падарункі нашчадкаў і сясцёр гэтых мэйр. І важная справа, пра якую мы яшчэ, я спадзяюся, будзем мець час пагаварыць пра 4 выставы арыгіналаў Шагала, якія яшчэ з таго часу прайшлі ў Віцебску. Але вось, калі мы ўжо ідзём так па храналогіі, то наступным, напэўна, такі эпізод, які трэба разгледзець, апроч таго, дзе экспанаваць памяшканне, трэба было вырашыць пытанне, якое мы таксама спачатку не разумелі, у якім выглядзе экспанаваць. Гэта не проста... У нас была графіка, у музеі была графіка Шагала, але была праблема ў тым, што яна была ў жудасным стане аформлена. Гэта значыць, мы бралі там паперу, падложку такую кардонную, клалі працу, зверху шкло, у рамку, на сцяну і былі шчаслівыя. І вось прыехаў да нас аднойчы уладальнік галерэі графікі Марка Шагала з горада Майлін у Швейцарыі, Гюнтер Камацкі. У нас таксама ёсць яго здымак. І ён аказаўся не такім моцным, да, як унучка яму. Ён страціў прытомнасць. Гэта ўжо было у той час, калі я працавала ў музеі, і ён так, я проста бачу, так змоўк, моўчкі глядзіць на нашы працы, я думаю, вельмі ўражаны. А сапраўды, толькі я не ведала, што ён быў адмоўна ўражаны. Ён сказаў, гэта катастрофа для захавання прац, іх трэба забяспечыць паспарту, прычым паспарту павінны быць бескіслотныя, не ўтрымліваць спецыяльная папера, не трэба мець кантакта са шклом ні ў якім выпадку, таму што ўсё гэта псуе работы. Ну і мне запомнілася яшчэ адна яго фраза, ён сказаў, няма больш дрэннай рэчы для працы, чым яе экспанаванне. Ну, але гэтую праблему прыйшлося вырашаць. І, дарэчы, Гюнтер Камацкі некалькі разоў прыязджаў у Віцебск пасля гэтага. Ён даслаў тады першы раз нам 100 кілаграмаў бескіслотных паспарту гэтай паперы са Швейцарыі. Ён прывёз спецыяльныя інструменты. Ён навучыў нашага супрацоўніка рэзаць гэтае паспарту навукова. І мы, зрэшты, перааформілі ўсю калекцыю. Можна сказаць, мы яе выратавалі, таму што працы на паперы, яны такія вельмі недаўгавечныя. Яны маюць абмежаваны, спецыфічны такі стан. Ну, для вас на той час гэта было адкрыццём. Конечно. Да. На жаль. Спачатку аўтарскія правы адкрыццё, што яны існуюць. А ведаеце, гэта, я думаю, што гэта была агульная практыка для музейшчыкаў для ўсёй Беларусі. І мы тут якраз ішлі наперадзе ўсёй гэтай каманды, таму што мы першае высветлілі, што ёсць паспарту, што гэта трэба, там, не гледзячы на недахоп сродкаў, іх трэба там разбіцца, а знайсці гэтыя грошы выдаткаваць. І цяпер ужо гэта нармальная практыка для ўсіх музеяў, нават там раённых і ўсіх. А тое, што тычыцца аўтарскіх праў, мы і па сённяшні дзень наперадзе у нашай рэспубліцы. Дарэчы, адзіны музей, які працуе з аўтарскімі правамі і кантралюе гэты працэс і тут у нас у Беларусі. Ну, у нас же ж ёсць, здаецца, у Віцебску нейкі такі ільготы, скажам так. Ёсць. Мы неяк пра гэта, здаецца, размаўлялі, што новасць. Ну, ільгота ў тым, што музей мае права карыстацца імем Марка Шагала бясплатна. А за публікацыі, безумоўна, як і ўсе астатнія, мы на агульных умовах таксама павінны плаціць за публікацыю работ. Ну, добра, што у вас не апускаліся рукі кожны раз, калі вось нешта такое адмоўнае адбывалася. Вось прыязджае чалавек... А што нам было рабіць? Ну, вучыліся тады.
вучыліся, гэта была навука. У нас спецыяльных навучальных устаноў, дзе выхоўвалі музейчыкаў, не было ў той час. Ну да, у нас У 90-х годах яшчэ... В 93-м годзе адкрылася ўпершыню спецыяльнасць музейныя справы ў Беларускім дзяржаўным універсітэце. Ну так, а гэта прайшло колькі гадоў, пакуль гэта былі выпускнікі першыя. І што нам было рабіць? Калі прыехала ўнучка, сказала, што вы робіце з аўтарскімі правамі? Трэба было сказаць, выязджайце ў сваю Францыю. Пойдемте на обед. Нет, гэта была навука, і гэта было нармальна, і гэта было, як заўсёды, у кожнай жывой справе ты вучышся чаму-небудзь у працэсе ўжо працы. І калі паўставала пытанне, яго трэба было проста вырашаць. І вось мы дайшлі да 98-го года. Нарэшце, калі працы у нас ўжо былі аформлены, калі яны ўжо былі у фондах музея. І ў 98-м годзе першая экспазіцыя адчынілася, якую мы усе працы, якія былі ў нашых фондах, вось тут яна адлюстравана. На фотаздымку усе працы мы выставілі ў экспазіцыі, іх было на той час 72, і, шчыра кажучы, я тады пайшла в банк, можна сказаць, як дырэктар музея, таму што абвесцілі на ўсю рэспубліку, што гэтыя працы будуць вісець у музею ўвесь час. Гэта будзе месца, куды любы чалавек, госць ці то жыхар рэспублікі можа прыехаць, і Шагал там будзе заўсёды. І я пры сабе думала, нікому не казала, але думала, і колькі гэта будзе цягнуцца? Год, 2, 10. А графіка – гэта такая рэч, якую доўга экспанаваць немагчыма. Праз 3 месяцы трэба здымаць і даваць ёй адпачыць ад святла, ад тых самых вачэй людскіх, каб яе проста фізічна захаваць. Ну, і мне такі быў крыху жах, такі ўнутраны, але справа была зроблена, і потым і здарыўся новы цуд. Вось гэта мы у лютым адчынілі гэтую выставу, а ўжо летам мелі магчымасць змяніць яе на новую экспазіцыю. Унучкі Шагала падарылі нам 96 афортаў, мёртвыя душы, ілюстрацыі мёртвых душ Гоголя. Гэта быў, канешне, шыкоўны падарунак, і вось з таго часу ўжо было на што мяняць, і карацей, вось так, і ніхто не заўважыў гэтай цяжкасці такой, якая была. І жыццё пайшло далей, і дарэчы, у той жа год, 92-м годзе, прыехала ў другі раз унучка Шагала Мерет Мейер, і тут сустрэлася са сваёй першынёй, сустрэлася са сваёй роднай цёткай. Вось у нас ёсць такі здымак, дзе яны сядзяць у абдымку, бачыце твары, ну, бачна, што яны блізкія родзічы. І гэта цётка Іда Ароновна Гольдберг, яна жыла ў той час у Петербургу, і вось яны першыню у 99-м годзе сустрэліся ў Віцебску. Ну і як другі прыезд? Ну, не апошні быў. Яна шмат разоў потым прыязджала, увесь час на шагалаўскія дні, а трэба ж яшчэ разумець, што два музеі Шагала ў свеце. Адзін у Віцебску, другі ў Ніццы. І раней сям'я ездзіла, і адзін дзень нараджэння Шагала, адна дата. І раней уся сям'я, увесь час сям'я ездзіла ў Ніццу, але цяпер усё часцей у Віцебскай. Там Марет казала, што, прабачце, там Ніцца казала, там сёння ў гэтым годзе я буду ў Віцебску. І вось так некалькі разоў яна была ў Віцебску, а апошні раз яна тут была ў 2012 годзе. Ну, не так давно. Не так давно. Ну, скажем так, ковід нам крыху сапсаваў сітуацыю, таму што перамовы былі палажытельныя. Вось, і мы чакалі яе ў мінулым годзе. Не ў мінулым, у гэтым 2001. Так, да, была дамоўленасць аб выставе тут у Віцебску, але вось не атрымалася. Ну, але гэта, магчыма, застаецца. Магчымасць застаецца, ну, вось пакуль не скончыцца гэтая агульная сітуацыя ў свеце, то, канешне, мы пакуль не можам казаць больш дакладна аб даце. Вось, але выстава была запланавана на чэрвень у гэтым годзе. Гэта было 60 год вітражам
у медыцынскім цэнтры Хадасы, 12 каленаў Ізраіля, і планавалася, што гэта выстава будзе паказана і ў Віцебску таксама, але ж вось ситуация здарылася. Ну, нам застаецца Так. толькі спадзявацца, на жаль. Да. Рухаемся далей, я так подглядаю. Рухаемся далей. Да, у Людмилы Владимировны там все хронологично, все строго. Все ходы записаны. 2002 год. Открыццё той самай... Знаковый год, так Знакавы само. год. Адкрыццё бібліятэкі, якую нам перадаў у дар доктар Мандель. Гэта бібліятэка адмысловая. Вось на гэтым здымку вы бачыце у цэнтры доктар Мандель і старшыня Віцебскага гарадскога выканаўчага камітэта Пелагейка Владимир Викторович. Пераразаюць стужачку, открываюць бібліятэку. Гэта бібліятэка па творчасці. Там кніжкі, ксеракопіі, часопісы, ўсё на свеце. Што тычыцца Марка Шагала, ад пачатку першых публікацый, якія з'явіліся, калі ён яшчэ быў малады зусім, доктар Мандель гэта ўсё збіраў вельмі так ашчадна, вельмі скрупулёзна, і да самых апошніх ягоных каталогаў выстаў, якія тады былі. Гэта было 2000 кніг. Зараз у нашай бібліятэцы колькі? Больш за 6 Больш за 6 тысяч. Грошы робяць грошы, кнігі робяць кнігі. І іх усе чытаюць? Іх чытаюся далёка не ўсе, таму што гэта спецыяльная літаратура, але я памятаю, калі да нас прыязджала, кожны год, зноў нагадаю, шагалаўскія чытанні праходзілі, і прыязджалі самыя вядомыя мастацтвазнаўцы, шагалазнаўцы са ўсяго свету. І калі я там прыйшла, напрыклад, на пасаду дырэктара, я уяўляла сабе, што гэта кола такое вельмі шырокае, неабмежаванае, невядома, колькі там тысяч гэтых людзей. Але высветлілася, што круг этих рэвалюцыянераў страшна далекі ад народа. Іх усяго некалькі дзесяткаў па ўсім свеце, і практычна кожны, хто сур'ёзна займаўся Шагалам, яны ў Віцебск на гэтае чытанне прыязджалі, таму што гэта было такое месца, дзе заходнія людзі хацелі ўжо прыехаць, а з усходу, там з Москвы, геаграфічна з усходу, да? З Москвы, Петербурга, яны маглі даехаць да Віцебска, адрозненне, там, скажем, ад Парыжа, да Парыжа ў той час. І кола было ўсё ж такі вельмі вузкім. Вузкі, Амфітэатр не патрэбна было арендаваць. І тэатр мы арендавалі, але заўсёды на іншыя мерапрыемствы, бо шагалаўскія дні, яны былі насычаны і не толькі чытаннямі, але гэта былі фестывалі, гэта былі спектаклі, гэта былі музычныя нейкія такія імпрэзы і ўсё астатняе. Там і тэатр, мы практычна заўсёды то ляльку, то ГЦК, то ў тэатры Якуба Коласа праходзілі гэтыя імпрэзы. Так вось я, вяртаючыся да бібліятэкі, хочу сказаць, што памятаю, як прыехала знаная зараз ва ўсім свеце, яна больш цяпер Малевіч вет, Александра Семёновна Шацкіх, яна тады пісала больш па Шагалу, яна прыехала і сказала, прыехала да нас, прыехала на чытанне, зайшла ў бібліятэку, там паглядзела, сказала, боже мой, я гэтую кніжку шукала в Амстердаме, у Нью-Йорку, а знайшла толькі ў вас. У нас тут ціхенька. Она ціхенька ляжыць, і пра яе, апроч Александра Семёновна, можа, да гэтага часу ніхто не ведае. Людмила Владимировна, я памятаю, што вы на пачатку праграмы казалі, што ёсць нейкая тэма, пра якую вы хацеце паспець сказаць, але у нас засталося літаральна 2 хвіліны. А я думаю, што мы, Ваня, што забылі з табой сказаць, што гэта ж сёння былі курсы па гісторыі. Былі курсы па гісторыі, да, і што... Не, ўжо як ёсць. Вось. І я думаю, што мы працягнем яшчэ ў наступны раз таксама сустрэчу, таму што, юбілей адным днём ён не абмяжоўваецца. На 2 тыдні расцягнем. Але ў нас ёсць яшчэ, дайце, я падгляджу вас, яшчэ ёсць здымак дакладна. Нейкі, так? Іх тут яшчэ шмат. Тады давайце апошні. Гэта монтаж выставы, якая была у 2003 годзе з Францыі. І гэта была апошняя, на жаль, выстава пакуль што на сённяшні дзень. І вось тут якраз вы бачыце на заднім плане нашу бібліятэку шагалаўскую у арт-цэнтры Шагала. І вось у такіх скрынях, у такім стане, без рам, без шкла, прыходзяць працы з
з Францыі ад сям'і, са збору сям'і. І вось якраз ідзе монтаж, ускрыццё гэтых скрын і разборка, і падрыхтоўка да монтажу. І вось тут вы з левага боку у чырвонай сукенцы бачыце Тамару Івановну Карандышеву, якая была куратарам усіх выстаў Шагала у Беларусі. У той час яна працавала ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь, а зараз яна з'яўляецца сябрам Шагалаўскага камітэту ў Парыжы. Апошняе пытанне, хуценька. Ручкі калаціліся, калі у вас гэтыя скрыні? Ну, конечно. І ножкі таксама. Ты можаш нават узяць за руку і адчуць того, што нават зараз, так? Дзякуй, цікавы заповед. Ну, сапраўды, немагчыма проста ўсё гэта уціснуць у гадзіну, таму мы сустрэнемся яшчэ праз 2 тыдні. Так? Так. Людмила Владимировна просто думала, што адзін раз. Ну, паглядзім, як там, што будзе, як атрымаецца. Дзякуй за заповед, дзякуй за працу, тое, што робіце. Ну, а нам яшчэ засталося што паглядзець? Паглядзець афішу, а пасля афішы будзе музычны нумар. Сёння гэта «Асоль над горадам». Мы з вамі пабачымся, і гэта былі курсы па гісторыі. Праз 2 тыдні яны працягнуцца, але заўтра будзе звычайны вячэрні Віцебск. Пакуль. В культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо» города Витебска-Двина фотовыставка «Москва и москвичи». Ее представили участники московского фотоклуба «Ракурс плюс». Представлено более 60 фотографий разных жанров. Это и панорамные фото города, и городские пейзажи, и портреты, и жанровые сцены, и художественный репортаж. В Витебском областном краеведческом музее выставка «Просто помогаем», посвященная столетию со дня образования Белорусского общества Красного Креста. Проект рассказывает об истории и развитии международного движения. В художественном музее персональная выставка акварельных работ Ольги Погореловой. В экспозиции представлены произведения разных жанров. Здесь нашлось место и пленэрным зарисовкам, и концептуальным композициям. Посмотри в небеса, облака как паруса, вся земля причал, и уходит прочь печаль. Только ты, только мы, только небо. Наша жизнь на часах, наше счастье на весах, как звезда свеча, и уходит прочь печаль. Только ты, только мы, только ветер. Мы полетим над городом, небо над колокольнями, и за высоким облаком вдруг заблестит вода. Ветер коснется паруса, и кораблю над волнами будет светить далекая маленькая звезда нашей любви волшебная, маленькая звезда. Наша жизнь будто сон, нас качает песня волн, но придет пора, и закружат нас ветра. Только ты,
словно первая звезда. За любовь держись, скоро взрослой будешь.